Приди, Створитель, Дух Святый, наведай верников своих, наповни лаской звышини сердце, что створаны Тобой, названы сутяшителем, Ты найвищий Богодар, життя криниця і любов, і узмацнення наших душ. Ты спосилаєш всім даров, бо маєш силу отдайца, проси на обяцаны нам. Ты множество мова промовлял, своею лаской освяти сердце и розум нашия, и сердце нам оздорови, и наши цноты узмацняй. Ты злого духа отгони, и с упокоем одари, завсёды за собой веди, и пробачение грешным дай. Дай простябе Айца познать, и шлях до Сына покажи. Ты дух любови их двоих, верим Тебе во все часы. Богу Айцу і хвала завжди, і Сину воскреслому, сутяшителю Тебе, хвала на вечные веки. Амен. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, сегодня святкуем урочистость послания Духа Святого, святоумацования Костела у єдності всіх охрещених. З'єднані Духом Святим, ми прославляємо Бога за справу збавлення і дякуємо за Костел, який наповнений Духом Святим, веде нас до повноти любові і правди. Просим Бога, ка почистив наше серце огнем Духа Святого і учинив нас своєю святиней, каб ми були знаком єдності усього світу. Святая мша, у якой ми сьогодні удільничаємо, буде ахвярована у інтенції святой пам'яті померлого Станіслава Заблоцького у 5-ю годовину після його смерті. Будем довіряти померлого Божій милосердності, просячи об щасливую вічність у небесному володарстві. На початку перепросим Пана Бога за усі наші грахи, недосконалості нашого життя, каб ми могли годно удільничати у гэтай найсвятейшай ахвяры. Споведаюся Богу всемогутному, і вам, брати і сестри, що зграшив я вельми думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, заўсёды Панну Марию, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сестры, помолиться за мяне да Пана Бога нашего. Нехай змилуецца над нами Бог усемогутный, отпустивши нам грахи, доведе нас до життя вечного. Амен. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся
змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, Владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, яки береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, яки береш на себе грехи свету, прими моление наше, яки сидишь праворучайца, змилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым у хвале Бога Отца. Амен. Молимся. Боже, Ты праз таемницу сённяшняга свята освячаешь свой костёл, які яднае ўсе плямёны і народы. Напомни увесь свет дарами Духа Святого и аднаві ў сэрцах верных плён Твоей ласки, якую мы атрымалі на пачатку абвяшчэння Евангелия. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Тобою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святого, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. Калі настаў дзень Пяцідзесятніцы, усе былі разам на адным месцы. І раптам узняўся шум з неба, нібы павеў моцнага ветру, і напоўніў увесь дом, дзе сядзелі яны. І з'явіліся ім языкі, падзеленыя быццам ад агня, і затрымаліся на кожным з іх. І напоўніліся ўсе Духам Святым і пачалі гаварыць на іншых мовах, як Дух даваў ім прамаўляць. Былі ў Єрусаліме людзі, юдэі, людзі пабожныя з усякага народу пад небам. Калі ўзняўся гэты шум, сабралася мноства людзей і захваляваліся, бо кожны чуў іх, што яны гавораць на яго мове. І бянтэжыліся і дзівіліся, кажучы: ці ж усе тыя, хто гаворыць, не галілейцы? Як жа мы чуем кожны сваю мову, у якой нарадзіліся? Парфяне і мідзяне, і эламіты, і жыхары Месапатаміі, Юдэі, Кападокіі, Понта і Азіі, Фрыгіі і Памфіліі, Егіпта і частак Лівіі, сумежных з Кірынеяй, ды прыезжыя рымляне, юдэі, празеліты, крыцяне і арабы. Мы чуем, што яны гавораць нашымі мовамі пра вялікія справы Божыя. Гэта Слова Божае. Спошли, Пане, Своего Духа, и обнови обличье земли. Спошли, Пане, Своего Духа, и обнови обличье земли. Благослови
Слави душа моя Пана. Пане Божа мой, Ты вельми великий, незлічоныя, Пане, Твои справы. Земля наполнилася Твоими створениями. Спошли, Пане, Своего Духа и обнови обличья земли. Ты збираешь ихни духи, яны гинуть, и вертаются у свой пыл. Ты посылаешь Своего Духа, и повстают яны. Ты обновляешь обличья земли. Спошли, Пане, Своего Духа и обнови обличья земли. Нехай слава Пана триває навеки, нехай Пан радується справам Своим, нехай буде мила Йому моя песня, и я буду радоваться у Пану. Спошли, Пане, Своего Духа и обнови обличья земли. Читання послання святого апостола Павла до Коринтянаў. Браты, ніхто не можа сказаць «Езус Пан», калі не будзе ў Духу Святым. Розныя ёсць дары, але той самы Дух. Рознае служэнне, але Пан адзін і той самы. Рознае дзеянне, але той самы Бог, які робіць усё ва ўсіх. Але кожнаму даецца праяўленне Духа на карысць. Як цела адно, але мае многа членаў, якія хоць і шмат складаюць адно цела, так і Христус. Бо ўсе мы адным Духам ахрышчаныя ў адно цела, юдэі ці грэкі, нявольнікі ці свабодныя, і ўсе напоеныя адным Духам. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Боже, Дух Святый, приди, и небесного спошли, нам святла Твоего струмень. Ойче, Богих поспеши, сердцем правду покажи, и свои дары нам дай. Утешитель сердц людских, наимилейший гостю их, осолода стомленных, odpoczynek zmuczonych i woda dla pragnuчих, утешения почучих. О, свято счастливое, сердце хлебникливое, Твоих верных наполняй, без Твоего дыхания, что ж сирот створения, пустота и небытие, что нечисто в нас обмый, что засохло оживи, что поранено злячи, что нас твердое схили, скривлено промым чини, холод сердца разогрей. Дай Твоим же верным, Божой ласки певным, всем Твоих святых даров, дай заслугу мужу
мужності, витривалость в вірності, дай радость вічною. Амен. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Приди, Дух Святый, наполни сердце своих верных, и запали у их огонь своей любови. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Пан з вами. З Духом Твоїм, Читання Святого Євангелія паводле Яна. хвала Тобі, Пані. Калі быў вечар таго першага дня тыдня і дзверы дома, дзе збіраліся вучні, былі замкнёныя ад страху перад юдэямі, прыйшоў Езус і стаў пасярэдзіне і сказаў ім: «Спакой вам». І сказаўшы гэта, паказаў ім рукі і бок. Узрадаваліся вучні, убачыўшы Пана. Тады Езус зноў сказаў ім: «Спакой вам. Як паслаў мяне Айцец, так і я пасылаю вас». І сказаўшы гэта, дыхнуў і кажа: «Прыміце Духа Святога. Каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаныя. На кім пакінеце, на тым застануцца». Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христа. Сядзем на хвілінку. Дарагія браты і сёстры, ва ўрачыстасць Пяцідзесятніцы з паслання Духа Святога, як мы сёння пачулі ў літургіі слова, вучні дасведчылі шматлікіх незвыклых рэчаў, знакаў прысутнасці Святога Духа. Гэта быў і шум з неба, які быў, напэўна, моцны, таму што, пачуўшы яго, людзі пачалі збірацца. Гэта былі таксама вогненныя языкі, падзеленыя над вучнямі. Гэта быў таксама надзвычайны дар моваў, калі апосталы прамаўлялі, а усе людзі з розных народаў, з розных моваў чулі кожны сваю мову нараджэння. Мова, якая была апосталаў, была моваю паяднання і згоды. Але, мае дарагія, у гэты самы момант апосталы дасведчылі яшчэ аднаго вялікага дару, які не заўсёды такі відавочны. У гэты момант яны дасведчылі прысутнасць унутры сябе вялікай моцы, моцы Духа Святога. Бо менавіта так, як запавядаў Езус Христус, абяцаючы нам суцяшальніка, параклета, ён казаў: «Спашлю вам іншага суцяшальніка, Духа Праўды, які напоўніць вас і будзе прабываць у вас аж да сканчэння свету». Заўважце, Езус Христус кажа пра тое, што гэты Дух павінен быў напоўніць нас і прабываць у нас. Фактычна тое, што робіць Езус Христус, гэта змена правіл гульні. Ён усё перамяняе, ён ставіць усё з ног на галаву. Да гэтага часу кожны чалавек у кожнай рэлігіі заўсёды меў месца аднясення сваіх рэлігійных памкненняў. Заўсёды гэта было якаясьці месца альбо якаясьці рэч. Калі мы звернемся да юдаізму, рэлігіі, якая папярэднічала фактычна хрысціянству, гэта быў альбо каўчэг, у якім прыбываў Бог, альбо у далейшым была святыня, куды людзі ішлі, куды людзі пілігрымавалі, дзе людзі складалі свае ахвяры. Так у кожнай рэлігіі, калі мы возьмем, напрыклад, мусульманства, там ёсць таксама Мекка, праўда, куды людзі кіруюць свой погляд, куды яны глядзяць, куды яны нават адварочваюцца, калі моляцца на працягу дня.
Гэтае месца з'яўляецца якімсьці сакральным, гэта месца лічыцца месцам прабывання Бога, таму што Бог ёсць там, і чалавек, калі прыходзіць да гэтага месца, ён дасвячае спаткання з Богам. Тым часам Езус Христус кажа, што не так будзе ў хрысціянстве. Ён кажа, што іншы суцяшальнік, які прыйдзе, ён не будзе на якімсьці месцу. Нема месца, дзе прыйшоў Дух Святы. Нема месца, дзе ён прабывае. Нема святыні, праўда, прабывання Духа Святога ў хрысціянстве. Нема месца, куды б можна было пайсці і спаткацца з Духам Святым. Чаму? Таму што Дух Святы напаўняе сэрцы людскія. Бог, які быў для чалавека звонку, раптам становіцца Богам, які прабывае ўнутры кожнага чалавека. Гэта вялікая праўда хрысціянскай веры, на якую, мае дарагія, мы вельмі часта не звяртаем увагу. Бо нам усё ж такі прасцей так, як было. І ў нас гэтая спакуса, яна існуе, каб зрабіць сабе такое месца спаткання з Богам. Тым больш у хрысціянстве гэта вельмі проста. Чаму? Таму што мы маем касцёл, правда? А ў касцёле ёсць што? Табернакуль. А ў табернакулю ёсць хто? Езус Христус, жывы і сапраўдны. І вось яно, праўда, прыйдзі, спаткайся з Богам. Але гэта крыху не зусім так. Увогуле, эўхарыстычны культ, ён з'явіўся ў касцеле крыху пазней, як культ, праўда, праслаўлення Бога з разуменнем пэўных справаў. На пачатку першыя хрысціяне не захоўвалі найсвяцейшы сакрамент. Калі яны збіраліся на вячэру, на якой адбывалася перамяненне хлеба і віна ў цела і кроў Езуса Хрыста, гэта ўсё раздавалася і спажывалася тут і цяпер. Не захоўвалася. Пасля пачалі захоўваць для таго, каб данесці хворым, якія не маглі быць на гэтай святой імшы. Святая імша гэта было спатканне з Богам, якое падмацоўвае, падтрымлівае само жыццё хрысціяніна, яно адбывалася ў штодзённасці. Я не раз гэта паўтараў і паўтараць буду вельмі многа раз. Сапраўднае хрысціянскае жыццё рэалізуецца ў нашай штодзённасці, у нашым спатканню з другім чалавекам, у нашым перажыванні кожнага дня і кожнай хвіліны. Менавіта такая задума, так Бог прагне праз напаўненне Духа Святога быць з намі і ў нас. Святы Касцёл нас павучае, што падчас хросту дзеці атрымліваюць шматлікія дары. Мы пра іх ведаем, гэта і дараванне першароднага граху, і мы становімся ўсыноўленымі дзецьмі Божымі, і мы становімся хрысціянамі. І яшчэ адзін вялікі дар – гэта дар Духа Святога, які ў сваёй паўнаце чалавек атрымлівае ў сакраменце бежмавання. Дар, у якім Бог з моцаю напаўняе душу чалавека, каб чалавек у гэтай моцы Божай мог дзейнічаць. Мае дарагія, як і кожны дар Божы, дар Духа Святога, які прысутнічае ў нас, чалавек можа з ім зрабіць, што хочаш. Чалавек мае яшчэ адзін вялікі дар, дар свабоды выбару, волі. І мы можам карыстацца гэтым дарам, а можам не карыстацца. І вельмі часта так у жыцці адбываецца, што гэты дар, ён гдзесьці там, як мы так можна сказаць, пад плінтус заганяем яго там, правда? Ён там, гэты дух, ён і голасу не мае ў нашым жыцці. Але мы павінны памятаць, што гэта незбывальны дар. Мы не можам яго пазбыцца. У Святым Пісанні мы вельмі часта спатыкаем такі вобраз тлеючага кноту. Ведаеце, што гэта такое, правда? Асабліва як свечку патушыш, яна ўжо не гарыць, але яшчэ там дыміць. Але як гэты кнот таўсцейшы, можа яшчэ і загарэцца. Вось гэта той вобраз, праўда, дару, які чалавек не выкарыстоўвае. Дару, які ёсць, яго, можа быць, не відаць, але ён, напэўна, там тлее, ён там ёсць.
І пры адпаведных умовах ён зноў ператворыцца ў вялікае полымя. Мае дарагія, яшчэ раз паўтару, хрысціянская вера – гэта не тое, што адбываецца ў касцёле. У касцёле адбываецца падмацаванне чалавека да жыцця з веры. Для нас, католікаў, як я ўжо паўтару, гэта вельмі вялікая спакуса учыніць зноў ж сабе такое месца. Ну вось яно, праўда, мы тут у касцёл прыйшлі, мы тут з Богам. І мы можам ненавідзець людзей, але прыходзіць і быць з Богам. Ну гэта цалкам магчыма, праўда? Усе кругом дрэнныя, пане Божа, я добры, я харошы, і я ў касцёле. Паўтару яшчэ раз, мне вельмі спадабалася думка аднаго бацюшкі, і он так сказаў: мы, говорит, как думали? Мы думали, что если человек воцерковлен, значит, он и христианин. А оказывается, что это зусім не так. Мои дорогие, наша вера – это жыццё з веры. Для того, каб спаткацца з Богом, чалавек не павінен сёння абавязкова некуды ісці, бо Бог жыве ў яго душы. Плёнам спаткання з Богом з'яўляецца плён адзінства паміж людзьмі. Менавіта пра тое, пра што мы чуем у сённяшнім урыўку Святога Пісання. Дух Святы, які прамаўляе праз чалавека, яднае людзей. Кожны раз, калі мы дзейнічаем дзеля згоды, дзеля адзінства, дзеля прабачэння, дзеля умення дагаварыцца, дзеля умення слухаць адзін аднаго, разумець адзін аднаго, мы дакранаемся да Бога. Мы прыносім плён Божай прысутнасці. Кожны раз, калі мы дазваляем Духу Божаму, які ёсць унутры, у глыбіні нашага сэрца прамаўляць, мы дазваляем Богу дзейнічаць праз нас. Прамаўляе ён на розныя спосабы. Праз нашае сумленне не раз. Праз нашыя думкі. У нас вельмі часта добрыя думкі. І кожны раз, калі мы яму забараняем прамаўляць, кажучы: пане Божа, мы разумнейшыя, мы лепш ведаем, мы не даем яму дзейнічаць праз нас. Кожны раз, калі мы апраўдваем сваю немаральнасць чым-кольвек, а вельмі часта гэта простыя справы, або ўсе так жывуць, або мне з нечага трэба жыць. Ну, падумаеш, што тут такая немаральная работа. У мяне некалі такое з'явілася добрае пытанне. Ці чалавеку, якому прапануюць работу ў кол-цэнтры, чи ён павінен згадзіцца, ці не? Ведаеце, што такое кол-цэнтры сёння? Усе галавой ківаем. Да ўсіх званілі, напэўна. Ну, можна ж сказаць, правда, ну мне ж дзяцей карміць трэба, правда? Я ж толькі за зарплату, я ж нічога такога. А калі моя работа звязана з ашуканнем другога чалавека? Нічого лічного, просто бізнес, правда? Но мы умеем гэта зрабіць. Мои дарагія, кожны раз, калі такое штосьці адбываецца, мы не дазваляем Духу дзейнічаць. Кожны раз мы аддаляемся ад Бога. І кожны раз, калі мы дазваляем Богу прамаўляць праз нас, мы дакранаемся яго прысутнасці ў нашым жыцці. Кожны раз, калі мы, міма таго, што па-людску гэта нелагічна, неправільна, неадпаведна, верым і давяраем яму, кожны раз мы прыносім плён Духа Святога. Кожны раз Бог знаходзіць сваю прысутнасць сярод нас. Кожны раз ён дзейнічае, кожны раз мы дзейнічаем на пашырэнне Божага валадарства у свеце. Няхай сённяшняя Еўхарыстыя будзе для нас магчымасцю падзякаваць Богу за дар Духа Святога. Падзякаваць за тое, што ён прысутнічае ў глыбіні сэрца кожнага з нас.
Няхай гэта таксама будзе аказія і магчымасць усведаміць гэтую прысутнасць і ў малітве папрасіць Бога, каб Ён дазволіў нам дапускаць да голасу Духа Святога, які жыве у нашым сэрцы і ў нашым жыцці. Амен. Вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Сабраныя на малітве як апосталы ў вячэрніку праз Езуса Хрыста, у Духу Святым скіруем да Бога Айца нашыя пакорныя просьбы. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб яны мелі адно сэрца і адзін дух. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за папу Льва XIV, біскупаў і святароў, каб іх служэнне прыносіла супакой і згоду ўсяму свету. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за чалавецтва, каб Бог дапамагаў яму будаваць свет справядлівасці і спакою. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлых вернікаў, каб Пан у гэтай святой імшы ў асаблівы спосаб за памерлага Станіслава Заблоцкага у 5-ю гадавіну пасля яго адыходу да Пана, каб Пан Бог адарыў іх вечным шчасцем у небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут сабраных, каб Дух Святы аднавіў нашае жыццё і напаўняў нас верай, надзеяй і любоўю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа наш Ойча, выслухай нашыя просьбы і напоўні сэрцы ўсіх людзей святлом Духа Святога праз Хрыста Пана нашага. Амен. Хай сыходит Дух Твой и землю одновить, дождь сплыве у спеку, да спрагнёных серцаў, освяти обмый мяне, Дзявы хай завжди гучить. Слава, бо ён той, хто першы полюбіў мяне, полюбіў. Езус, толькі Езус Пан мой. Хай сыходить Дух Твой и землю одновить, дождь сплыве у спеку для спрагнёных серцаў, освяти обмый мяне. Песня славы хай завжди гучить. Слава, бо ён той, хто першы полюбіў мяне, полюбіў. Езус, толькі Езус Пан мой.
Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог, Отець Усемогутний. Няхай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Просим Тебе, Ойче Небесный, учини, каб Дух Святый дал нам глыбей зразуметь таємницю ухаристичної ахвяри і привел нас до повного познання правди праз Христа, Пана нашого. Амен. Пан з вами. З Духом Твоїм Угору серце. зносим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збаўленна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, Усемагутны вечны Божа. Ты, каб завяршыць спаўненне пасхальнай таямніцы, спаслаў сёння Духа Святога на ўсіх, каго прыняў за сваіх усыноўленых дзяцей у Хрысце, Тваім адзінародным Сыне. Гэты Дух Святы пры нараджэнні Касцёла адкрыў усім народам сапраўднага Бога і з'яднаў розныя мовы вызнавання адзінай веры. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрашэнню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутны, неба і земля полные хвалы Твоей, Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму у еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, Усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе, пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, пра Станіслава і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы дышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста з Христом і ў Христе, Табе, Боже Ойче Всемогутный, у еднасці Духа Святого,
уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Амен. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся, таму асмельваемся казаць. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Тебе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі прыйсця збаўцы нашага, Езуса Хрыста. Бо Твое валадарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы, згодна з Твоей волі дарыць яго спакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И с Духом Твоим. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, а дари нас упокоем. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру яго. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Небесный светоч, Дух Святый, сойди с небесов поспеши, с вышинь спошли свои дары, застанься лаской у души. Струмень, что души насыщает, дар мудрости дозволь спознать, ка правда Божия святая могла роскошей сердца устать. Небесный светоч, Дух Святый, сойди с небесов поспеши, с вышинь спошли свои дары, застанься лаской у души. Огонь, что думки очищает, дар розуму постигнуть дай, недосконалость кап людская, обвещанный спознала рай. Небесный светоч, Дух
воблокаў прасвятлення, ласкавы рады дар спашлі, па волі Божай, каб стварэнне жыло покорно на землі. Небесный светоч, Дух Святы, сыйди з небесаў паспяшы, з вышынь спашлі свае дары, застанься ласкай у души. Молимся. Боже, Ты щедро наделяешь свой костел небесными дарами. Захавай, просим, спасланую нам ласку, каб дейсным быў у нас дар Духа Святого, а духовный посилок дапамог нам досягнуть вечного откупления. Праз Христа Пана нашага. Амен. Послухаем объявы. Сёння ва ўрачыстасць паслання Духа Святога можна атрымаць поўны адпуст на звычайных умовах за удзел у публічным спеве гімна да Святога Духа. Сёння таксама заканчваецца велікодны перыяд. На гэтым тыдні ў літургіі мы адзначаем у панядзелак свята Найсвяцейшай Панны Марыі, Маці Касцёла. Таксама гэта другая гадавіна біскупскай сакры біскупа Владзіміра Гуляя. Молімся за пастара нашай дыяцэзы. У аўторак 26-го ўспамін святога Філіпа Неры прэзбітара. У чацверг 28-го свята Езуса Хрыста, найвышэйшага і вечнага святара. У нядзелю 31-го ўрачыстасць Найсвяцейшай Троіцы. У панядзелак 25-й дзень месяца, дзень жыцця, запрашаем на гадзіну 18-ю на святую імшу, якая будзе ахвяравана аб павазе да зачатага жыцця, аб шчаслівым нараджэнні дзіцяці і аб дары зачацця. Маці, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, атрымаюць благаслаўленне. У чацверг святая гадзіна з 23 да паўначы. У наступную нядзелю а гадзіне 10 у нашай парафіі святую імшу прыміцыйную будзе цэлебраваць ксёндз Віталь Сямёнаў. Гэта той д'якан, які быў у нас на практыцы падчас велікоднага перыяду. Учора разам з сваімі субратамі 6 д'яканаў у Гродзенскай катедры атрымалі святарскія пасведчанні, таму сардэчна запрашаю на наступную нядзелю на 10, каб удзельнічаць у святой імшы прыміцыйнай, атрымаць таксама ад ксяндза Віталя прыміцыйнае благаслаўленне. Таксама айцы кармеліты ў наступную нядзелю запрашаюць на фэст у Гудагай, на урачыстасць адведзеную Найсвяцейшай Панны Марыі. Імша распачнецца а гадзіне 11:30, яе узначаліць яго эксцэленцыя ксёндз біскуп Тадэвуш Кандрусевіч. Мои дарагія, з дазволу і просьбы біскупа мы далучаемся да дапамогі. Дзядуля і бабуля, дзяўчынкі, Златы, Заяц, 12 гадоў, просяць аб дапамозе зборы сродкаў на аперацыю для Златы. Злата хварэе на набытую пластычную анемію цяжкай формы. Ей патрэбна аперацыя, якая каштуе 350 тысяч еўра. Вядома, што сям'я не можа сабраць гэтых грошаў, таму яны просяць дапамогу. Наступную нядзелю пры выйсці з касцёла будуць міністранты стаяць з пушкамі і можна будзе, калі хто мае такое жаданне, нешта ахвяраваць і дапамагчы. 5 чэрвеня пры касцёле ад гадзіны 14 да 17 будзе арганізавана свята з забавамі для дзяцей, якія ўдзельнічалі ў гэтым годзе ў катэхезе. Таксама прыпамінаем, што праз тыдзень будзе адзначацца дзень бацькі. Традыцыйна ў гэты дзень вырушыць пілігрымка татаў з нашай парафіі да санктуарыя Маці Божай у Барунах. Сардэчна запрашаем да ўдзелу ў гэтай пілігрымцы. Таксама ксёндз біскуп Владзімір Гуляй запрашае на суботу 30 мая на ўрачыстую святую імшу падзякі за 50 год святарскага служэння біскупа Александра Кашкевіча.
Таксама ў гэтым годзе 35-я гадавіна прыняцця яго сакры. У Гродзенскай катедры о гадзіне 12 у суботу 30 мая адбудзецца святая імша. Перад імшой будзе зачытана біяграма біскупа, а таксама запрэзентаваная памятная кніга з нагоды залатога юбілею святарства біскупа Александра, які 33 гады вельмі аддана і ахвярна служыў нашай дыяцэзы. Ксёндз біскуп Владзімір заахвочвае да ўдзелу гэтай святой імшы на знак удзячнасці ксяндзу біскупу Александру за яго служэнне. Дзякуем за ахвяры, якія складаеце на патрэбы нашага касцёла, нашай парафіі, якія складаеце для святароў таксама. Няхай добры Бог аддзячыць дабрыню вашага сэрца. Да сакраменту сужанства ў нашай парафіі рыхтуюцца наступныя асобы. Яўген Жданович, Анастасія Шмат, Ашмяны. Алексей Асінскі, Зарына Корзун, Ашмяны. Василь Сидорович, Каролина Яшевич, Ашмяны. Дмитрий Чистабаев, Анастасия Размысловская, Ашмяны. Артем Жуковский, Марта Савицкая, Ашмяны. Вадим Великород, Ашмяны, Татьяна Янушкевич, Повішні. Ва ўсіх аб'ява другая. Хто б ведаў аб якіхсьці перашкодах, дзеля якіх гэтыя маладыя людзі не могуць уступіць у сакраментальны сужанскі саюз, мае абавязак паведаміць мясцовых душпастараў. На мінулым тыдні адышлі ў вечнасць нашыя парафіяне. Іван Рынкевич, 68 гадоў, Валерый Снежка, 62 гады. Вечны адпачынак дай ім, пане. Святло вечнае, нехай ім свеціць. Маюць спакой вечны. Даверым новараспачаты тыдзень усю нашу парафію Маці Божай, тваёй абароне. Адаёмся, святая Богородица, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, сынам сваім нас паяднай, сыну свайму нас даручай, сыну свайму нас аддавай. На наступны тыдзень прыніце Божае благаслаўленне. Пан за вамі І з духам тваім. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Амен. Идите в спокое Христа, аллилуйя, аллилуйя. Дякуємо Пану Богу, аллилуйя, аллилуйя. Радуйся, небо, владарка, бо той, кому ти єсть маті, з мертвих повстав згодна слова. А ти молі за нас Бога, аллилуйя, аллилуйя. З мертвих повстав згодна словом, а ти молі за нас Бога, аллилуйя, аллилуйя. Тешься и радуйся в ней.